Цудоўнага ўсім вечара, выдатнага настрою. Хай будзе настрой такі, як у нашага героя Владзіміра Караткевіча, ось тут, дзе ён такім цудоўным капелюшы, з яркай усмешкай, задаволены, радасны, і яму здаецца, што ўсё будзе добра. І сапраўды ўсё, здаецца, выбудоўваецца як мае быць. Мы памятаем, што ў 1957 годзе гэты малады, таленавіты і ўжо вядомы паэт, ён прыняты ў саюз пісьменнікаў. Прыняты ў саюз пісьменнікаў яшчэ без ніводнай кніжкі. А гэта было такое выключэнне з правіла. Звычайна павінна выйсці якая-нибудь кніга ў цябе, а пасля ўжо думаюць таварышы, прымаць цябе ці не прымаць. А тут, калі ласка, некалькі публікацый у часопісах «Маладосць», «Полымя», файны верш, просто геніальны верш «Заяц варыць піва», які быў апублікаваны ў 56 годзе, і ўсё, ты ўжо, можна сказаць, культавая асоба. Цябе любяць, цябе чытаюць, твои вершы Машэка альбо балада пра паўстанца Ваўкалаку ўжо завучваюць на памяць, і ты ўсё яшчэ малады настаўнік, які выкладае па-ранейшаму рускую мову і літаратуру ў мястэчку Орша, ты ўжо вядомы. І вось гэты перыяд з 57 года па 59 гэта такі, можна сказаць, шчаслівы перыяд. Здаецца, што ўсё удаецца, здаецца, што ўсё у цябе складваецца проста, як мае быць. І ў лісце да Янкі Брыля ён піша, это ў 58 годзе, вясной, у траўні, што вось пішу зараз увесь вольны час. І за гэты час скончу сучасныя апавяданні і апрацую 2-3 маленькія аповесці пра шляхту. Адну амаль апрацаваў, апошнюю пра 80-е гады мінулага стагоддзя ў беларускай глушы, і будзе она называцца «Дзікае паляванне караля Стаха». І сёння мы і пра гэтае дзікае паляванне караля Стаха пагаворым, і пра яго 2 паэтычныя кнігі, і пра адну празаічную. Шмат чаго нам сёння трэба будзе паспець за эту гадзінку расказаць, даведацца вось пра Владзіміра Караткевіча. Так што ён не хоча замыкацца толькі у, як яму здаецца, вузкім крузе паэзіі. Так, ён зараз больш вядомы як паэт. Але ён, як мы ведаем, у 57 годзе напісаў п'есу «Млын на сініх вярах». Зараз ён рыхтуе серыю гістарычных апавяданняў, і апавяданняў не пра калгасных ударнікаў, не пра мужных памежнікаў, не пра якіх-небудзь там файных членаў партыі, а пра шляхту. І пра шляхту не з некага такога бальшавіцкага пункту гледжання, як крывапійцы на целе простага народа, а шляхту ў самым станоўчым сэнсе гэтага слова. Вось ён гэта рыхтуе ў нас вясною 58 года, а паралельна, дзякуючы зноў жа хрушчоўскай адлізе, беларусы неяк пачынаюць падымацца і неяк так задумвацца пра розныя тыя тэмы, пра якія раней баяліся і задумвацца. І ў гэты самы час у Ліме яшчэ на пачатку 58 года, 8 студзеня, з'явіўся вельмі цікавы артыкул «Шанаваць родную мову». І тут упершыню фактычна за пасляваенны час такія крамольныя рэчы, што родная мова для нас, піша студэнт мінскага архітэктурна-будаўнічага тэхнікума Голуб, родная мова для нас беларуская, але як гэта не дзіўна, яна займае мала месца ў сучасны момант у нашым культурным жыцці. У Мінску зараз працуюць 58 сярэдніх школ, з іх толькі 10 беларускія. Ды хіба толькі ў Мінску такое становішча? Прыкладна тое ж наглядаецца ў Гомелі, Брэсце, Магілёве і іншых гарадах. Многія ў нашай рэспубліцы ВНУ, тэхнікуме, рамесніцкія тэхнічныя вучэльні, яны не надзяляюць належную ўвагу вывучэнню роднай мовы. І далей Голуб піша пра тое, што ввогуле беларускай мовай не займаюцца, на ёй не выкладаюцца дакладныя навукі, вось, і што ў Беларусі беларуская мова павінна заняць належнае месца. Больш увагі трэба ўдзяляць вывучэнню яе ў нашых сярэдніх школах, тэхнікумах і інстытутах. Вось, і далей іншы таксама карэспандэнт піша пра тое, што тое ж самае, што вельмі кепская з'ява назіраецца ў тым, што на фізіка-матэматычным, на біялагічным, на гістарычным, на іншых факультэтах нашага універсітэта няма беларускай мовы. Няма. Все чытаецца на рускай мове.
добрых 90% мастацкай вучэбнай літаратуры, якую трэба перачытаць студэнту за 5 гадоў, выдадзена на рускай мове. Вось. Мінскі архітэктурна-будаўнічы тэхнікум рыхтуе тэхніку будаўнікоў. Пераважная большасць выпускнікоў гэтага тэхнікума вучацца па-расейску. Не да гонару студыі «Беларусьфільм», што фільм гучаць не па-беларуску. Акадэмія навук БССР выдае кнігі «Гісторыя БССР», «Гісторыя Мінска», «Беларускае мастацтва» і выпускае гэта на рускай мове. Словам беларусы падымаюць галаву. Паралельна Караткевіч піша нацыянальна-стваральныя празаічныя цуды, дзе зноў жа паказваюць нас з гераічнага гледзяшча і паказваюць, якім жаху мы жылі, хай сабе 80-х гады 19 стагоддзя, але тут метад гістарычнае перапранання, і дапытлівы чытач бачыць, што нічога не змянілася, і які быў заняпад у нацыянальным сэнсе у часы Александра III, тое ж самае фактычна адбываецца і цяпер. І у часы хрушчоўскай адлігі дапускаюць такія вось артыкулы. Адразу забегаючы наперад, магу сказаць, што Мікіта Сергеевич Хрушчоў на пачатку 60-х гадоў рэзка спыняе усялякую падобную нацыяналістычную рыторыку. Да і ввогуле Мікіта Сергеевич Хрушчоў ужо да 63-го года разумее, што даў зашмат свабоды, што ўсе пачынаюць слухаць не цудоўныя савецкія песні там пра Кацюшу, а рок-н-рол, з'яўляюцца стылягі, прыбалты, беларусы, украінцы пішуць вот такія вось артыкулы, дзе кажуць, што это у нас тут всюду расійская мова, уздымаецца нацыяналізм, рабочыя пачынаюць быць незадаволеныя цяжкімі умовамі, якіх яны працуюць. Словам, народ пачынае падымаць галаву па ўсіх гэтых узроўнях, і все это прымушае Мікіту Сергеевича ў 63-м годзе сказаць, што мы можам вярнуць тое, што было пры Сталіну, таму што не ўсё было кепскае пры Іосіфе Вісарыёнавічы. Але да 63-го года трэба дажыць, а пакуль здаецца, што ўсё цудоўна. Пакуль здаецца, што ўсё добра. І нават калі, і нават такія вядомыя савецкія мастадонты ад беларускай паэзіі і навукі, як Пятроў Глебка, згадваюць нашага героя станоўча. Напрыклад, Глебка ў артыкуле «Ісці заўсёды наперадзе» ад 15 лютага 58 года кажа, што для мінулага паэтычнага году было характэрна тое, што вельмі актыўна працавала наша моладзь. Цэлы рад добрых вершаў напісалі маладыя паэты Еўдакія Лось, Алесь Наўроцкі, Ніл Гілевіч, Уладзімір Караткевіч, Рыгор Баградулін і многія іншыя. Вось, услед за Гілевічам, услед за Пятром Глебкам, гэтым сапраўды бліскучым паэтам, цудоўным навукоўцам, чалавекам, які пазбегнуў рэпрэсій, але якога сістэма маральна ламала ў 30-40-е гады. Вось услед за гэтым вельмі цікавым нашым літаратарам і ввогуле культурніцкім дзеячам абараняе Владзіміра Караткевіча ў той самы час і Пятрусь Броўка, тагачасны старшыня Саюза пісьменнікаў Беларусі. Пятрусь Броўка, чалавек нумар 1 беларускай літаратуры, таксама бліскучы паэт, асоба, якая вельмі файна сябе праявіла ў канцы 30-х гадоў, калі ў нас дамінавала ўжо гэты самы люты сталінскі сацыялістычны рэалізм, а ён раптам у 40-м годзе выдае кнігу «Шляхамі баравымі», дзе амаль ні слова пра Сталіна, а вельмі шмат тонкіх ажурных вершаў і пра прыроду, і пра радасць адзіноты, калі ты там вудзіш дзесьці рыбу ці проста гуляеш у лесе. Кніга «Шляхамі баравымі» проста сапраўды нечаканая для таго часу і шэдэўральная. Той жа Пятрусь Глебка з другой паловы 50-х гадоў, калі, дзякуючы Мікіту Хрушчову, пачалі выходзіць са сталінскіх гулагаў на волю нашыя творцы, такія як Ян Скрыган, Владзімір Дубоўка, Сергей Грахоўскі, многія іншыя, Рыгор Бярозкін той самы. Ён ім спрыяў, ён ім дапамагаў. Яна Скрыгана ўзяў да сябе на працу. Дубоўку паспрыяў так, што ў таго пачалі выходзіць кніга за кнігай, скажам так. І Броўка плюс яшчэ, карыстаючыся тым, што ён член партыі, што ён маса званняў, і што ён такі сапраўды начальнік ад літаратуры, і пры гэтым заставаўся цудоўным паэтам, ён яшчэ абараняў нашых маладых творцаў, у тым ліку і Владзіміра Караткевіча.
У гэты перыяд аршанская газета «Ленінскі прызыў», родная газета Караткевіча, у якой ён дэбютаваў пісьменнік, яна накінулася на гэтага аршанскага настаўніка, накінулася за яго вершы «Вадарод», за яго яшчэ некаторыя вершы, такія як «Дзяўчына пад дажджом». Былі арганізаваны канферэнцыі чытачоў, гнеўныя лісты ў сталіцу шлі, што это за вершы, дзе пішацца нешта абы што, дзе пісьменнік адыходзіць ад нормаў сацыялістычнага рэалізму, дзе не апісваюцца магутныя розныя тэмы нашай сённяшняй эпохі. Вось. І Пятрусь Броўка яго абараняе. 19 лютага 1958 года, калі ён выступаў на 4-м пленуме праўлення Саюза пісьменнікаў СССР, ён сказаў фактычна на ўвесь СССР, што ёсць выпадак, калі адна раённая газета проста не зразумела свайго абавязку па выхаванню літаратурнай моладзі. Малады здольны паэт Владзімір Караткевіч змясціў у часопісе «Полымя» цыкл вершаў. Былі ў гэтых вершах і некаторыя хібы, фармалістычныя памылкі. Аршанская раённая газета, Владзімір Караткевіч працуе ў Оршы настаўнікам, замест того, каб па-дзелавому разабрацца ў творчасці маладога паэта, пакрытыкаваць і дапамагчы яму, абвясціла ледь не ўсе яго вершы заганнымі, стварыўшы для маладога паэта немагчымую абстаноўку для работы. От калі пасля гэтага хтосьці будзе там у фейсбуках ці дзе чарговы раз згадваць пра Броўку толькі, што ён пісаў вершы пра Леніна, што ён нам пісаў вершы, дзе славіў Маскву і партыю, што Пятрусь Броўка піша лоўка і далей гэтая брыдкая дрындушка, так, пра цудоўнага чалавека, то я хачу сказаць, ужо адно тое, што ён абараніў 27-гадовага пісьменніка, у якога няма ніводнай кнігі, які проста шараговы настаўнік, які толькі некалькі гадоў публікуецца у часопісах і газетах, абараніў на весь Савецкі Саюз, я вам скажу, гэта вялікі учынак. Броўка мог і не абараняць, ён мог і не заўважыць гэта. На вялікі жаль, у апошнія гады вельмі часта мы адзін аднаго не заўважаем. І няма тэндэнцыі, каб старэйшы абараніў малодшае, ці падтрымаў яго. Гэтага няма, бо большасць зацыклена на саміх сабе. І гэта таксама неяк можна зразумець. А Броўка звяртаў увагу і на Алеся Наўродскага, і на Караткевіча, і на Дубоўку, і на шмат каго яшчэ. І дзякуючы таму, што ён, акрамя сваіх шэдэўраў, складаўшы і нямала такіх соцрэалістычных дрындушак, дзякуючы гэтаму, што ён заяўляў, як быццам, што ён лаяльны сістэме, гэта дазваляла яму ратаваць тых, хто быў і душой, і целам, і маральна, і фізічна нелаяльнай сістэме. І Броўка гэта разумеючы, але адначасова адчуваючы і усведамляючы тое, што гэтыя хлопцы яны важныя для нашай культуры, ён даваў магчымасць далей выказвацца, друкавацца, вось, і рэальна іх ратаваў. Дарэчы, тое ж самае рабіў Максім Танк, як вы ведаеце. Таму гэтыя пісьменнікі, гэта, гэта героі, сапраўдныя героі. Вось, іначай не скажаш. Таму на тагачасных карыкатурах мы бачым, што Броўка і Глебка дудзяць у адну дуду. Карыкатурка альбо сяброўскі шарж, хай так будзе, які намаляваў мастак Анатоль Волкаў, гэта лім 1936 год, напярэдадні трэцяй страшнай хвалі сталінскіх рэпрэсій. А вось тут ясны кут, дзе яны п'юць і згадваюць пра былое і сённяшняе і параўноўваюць, калі было лепей, ці ў светлыя 20-е гады, калі панаваў маладняк і ўзвышша, ці цяпер пры Хрушчове, гэта ўжо іх так падлавіў мастак часопіса «Вожык» у пачатку 50-х гадоў. Сапраўды часта і пілі, таму што жылі ў пастаянным стрэсе і ў пастаянным адчуванні таго, што ўсё можа памяняцца, і сёння ты на троне, не ведаю, Парнаса беларускага, а заўтра цябе могуць зрынуць і яшчэ і пасадзіць. Ніхто не быў застрахаваны ні ад нічога. І вось у нас на акурат фотаздымак прэзідыум правлення Саюза пісьменнікаў БССР. Броўка адкрывае паседжанне, і, магчыма, на гэтым паседжанні ён таксама гаворыць якія цёплыя словы пра Владзіміра Караткевіча. Увогуле час для Владзіміра Семёновича светлый. Усё, здаецца, атрымліваецца. Яго любяць і простыя чытачы, аматары пакуль беларускай паэзіі, бо яны не ведаюць Караткевіча як празаіка. Яго падтрымлівае сам Броўка.
І гэты малады сябра саюза пісьменнікаў ужо рыхтуе сваю першую кнігу «Матчына душа». Калі мы пагартаем жнівеньскі часопіс «Полымя», то мы ўбачым ужо рэкламу, што побач з 36-м томам Леніна 10 тысяч накладаў, там будуць матэрыялы чэрвеньскага пленума ЦК КПСС, побач з чарговым творам соцрэаліста Кастуся Губарэвіча, побач з Ізіхарыкам, яго першая кніга, калі ён быў пасмяротна рэабілітаваны, так, мы ведаем, што Ізіхарыка расстралялі ў 37-м годзе, і вось яго імя вярталася, і выбраныя творы 9 тысяч тыражом. Ёсць імя Владзіміра Караткевіча. «Матчына душа», тыраж невялічкі, 3000 асобнікаў. Сёння гэта вельмі, конечно, значная лічба, а тады лічыўся такі сціплы невялічкі. Да прыкладу, Еўдакія Лось, якая была маладзейшая за Караткевіча, таксама, можна сказаць, дэбютантка, у яе быў тыраж 4000. Так што дзяўчат больш падтрымлівалі, чым хлопцаў. Але ўжо была радасць. 70 сторонак, 2 рублі 25 копеек можна аддаць у кнігарні цэнтральнай, напрыклад, у жніўні 58-го года, і у вас будзе гэтая кніжка. Кніжку рэкламуе і газета «Літаратура і мастацтва», дзе акрамя «Матчыны душы» можна набыць і кніжку Нядзведскага «Вясновыя барозны», і дзіцячую кніжачку Івана Шутько «Чужая хатка», і кніжку Мехава «Сцяг над рэўкомам». Дзве соцрэалістычныя кніжачкі, адна такая, для маленькіх, такая нейтральная, і паэзія Владзіміра Караткевіча. Падтрымлівалі яго, падтрымлівалі, курыравалі гэтую кнігу і пісалі закрытыя рэцэнзіі на яе 3 вядомыя асобы. Першы у нас гэта Рыгор Саламонович Бярозкін, адзін з самых вострых, цікавых, творча нечаканых крытыкаў, які не пазбег сталінскіх рэпрэсій, якога арыштавалі, праўда, пазней, у 41-м годзе, перад Другой сусветнай вайной, які здолеў уцячы калі пачалася бамбёжку і калону зняволеных выводзілі і сказалі «уцякайце ў лес», і пачалі затым яе расстрэльваць, ён збярогся, ён не загінуў, ён пайшоў ваяваць, прайшоў усю вайну, затым яго ізноў арыштавалі і мучылі у турме. А пасля, уже канчаткова вярнуўшыся ў 55-м годзе, Бярозкін займеў такую славу вельмі вострага прынцыповага крытыка. Ён вельмі любіў паэзію Пімена Панчанкі, ён любіў паэзію Маяковскага, ён падтрымліваў таксама Алексея Пысіна і адкрыў гэтага геніяльнага магілёўскага паэта для сталічнага бамонду. Але калі хтосьці яму не падабаўся, калі хтосьці яго раздражняў, то ён тады ўжо не спыняўся. На жаль, паэзія Караткевіча яго раздражняла. І свой закрытай рэцэнзіі ён напісаў пару такіх шпілек у бок маладога аўтара. Праўда, не зарэзаў яго, кажа, хай кніжка выходзіць, але пакрытыкаваў. Пасярэдзіне ў нас паэт Анатоль Вялюгін, які вельмі вельмі спагадна аднёсся да гэтай кніжкі. І нават параіў яму назваць яе не «Белая вясёлка», а менавіта так Караткевіч хацеў, аддаў рукапіс кнігі пад такой назвай, а параіў назваць «Матчын дар». І наш герой пагадзіўся, таму што мы памятаем, што і для яго маці яна была, ці не самым важным чалавекам. Маці яму дапамагала заўсёды, і ў побытавым сэнсе, і ў творчым сэнсе. Калі ён змог пераехаць у Менск у пачатку 60-х гадоў, то ён адразу ж перавёз да сябе маму і жыў з ёю. Калі яны 73-го года жылі на вуліцы Карла Маркса, ён на кожным паверсе паставіў для яе крэслы, каб яна магла адпачываць. Вось, яна яму дапамагала з французскай мовай у яго рамане эпапеі «Каласы пад сярпом тваім». І пісала, казала ім, як правільна па-французску могуць гаварыць нашыя беларускія арыстакраты. Вось. І рэдактар кніжкі Антон Бялевіч, які таксама, ён такі суровы, самы тут суровы, але ён таксама лагодна аднёсся да маладога пісьменніка, і кніжачка гэта выйшла. Вось на сяброўскім шаржы Купсо, хаця тут не вельмі так па-сяброўску паказаў цудоўнага Бярозкіна, мы бачым яго такім дастаткова суровым, няўсмешлівым, і менавіта з такім выразам твару, магчыма, Бярозкін гаварыў пра эту кніжку ў сваёй закрытай рэцэнзіі, што Владзіміру Караткевічу як паэту бракуе рэзкай акрэсленасці грамадска-палітычнай пазіцыі. Мала там палітычнай пазіцыі.
Бярозкін папікае аўтара, што ў зборніку верша там шмат твораў на звярыныя і птушыныя сюжэты. Амаль зусім гэтыя вершы на звярына-птушыныя сюжэты выціснулі творы на сучасную тэму, на тэму актыўнай грамадскай практыкі людзей-суайчыннікаў паэта. На вялікі жаль, і менш таленавітыя крытыкі, і крытыкі кан'юнктурныя, всялякія Якавы Герцовічы і іншыя, яны таксама стандартна з пачатку 60-х гадоў будуць папікаць Караткевіча ў адсутнасці вось гэтай вось акрэсленай грамадска-палітычнай пазіцыі. Вось. Ну а пра Бярозкіна пісалі так: па лесе ходзіць Бярозкін, шукае, выбірае розгі, каб з лысін мух зганяць адны, каб памахаць здалёк другія, а трэцяе, каб з-за спіны так разануць, як ёмкім кіем. Зязюля лічыць і кукуе, ён знае, для каго якую. От, мабыць, Караткевіч быў для яго трэці, каб з-за спіны яго разануць, таму што, раздражняла яго ў Караткевіча ягоная, як здавалася Бярозкіну, кніжнасць, што ў яго мала ад рэальнага нашага жыцця, там сельскага, там ці якога там будаўнічага, бамаўскага, а больш ад 19 стагоддзя, ад сярэднявечча, ад нейкіх выразаў такіх вось сапраўды ўзятых там з літаратуры пачатку 20 стагоддзя. Гэта Бярозкіна раздражняла. Таму што эстэтычна яму падабалася крыху іншае. Гэта як, напрыклад, чалавек, які вельмі любіць музыку Джона Лорда ці музыку там Ягана Баха, і ён будзе ацэньваць творы якога-небудзь там гурта Black Sabbath. Конечно, он скажа, што это адстойны гурт і там нічога добрага няма. А вот Бетховен гэта ўсё. Вось. Было такое Бярозкіна. Каго любіў, таго любіў заўсёды, каго не любіў, мог там яго рэзаць як заўгодна. Прыгажун Вялюгін. Прыгажун Анатоль Вялюгін, ён найбольш добра аднёсся да гэтага зборніка і сказаў, што да гэтай кнігі нельга ставіцца, як звычайна у нас разглядаюць першы зборнік маладога аўтара. Кніга Владзіміра Караткевіча, будучая кніга Владзіміра Караткевіча, сведчыць аб спеласці і арыгінальным таленце пісьменніка. Таму скажу адразу, кнігу абавязкова трэба выдаць. І да Вялюгіна прыслухаў фактычны рэдактар гэтай кніжкі Антон Бялевіч, які, улічыўшы заўвагі Бярозкіна, гэта адсутнасць сучаснай тэмы, гэта кніжнасць, гэта пэўныя і справядліва адзначаныя Бярозкіным пэўныя хібы ў мове, таму што мы ведаем, што Караткевіч быў моцны не беларускай мовы, яго хапала русізмаў, а ён быў моцны зусім іншым. Тым, як ён нечакана трактаваў гісторыю, тым, што ён паказаў новага беларуса-пераможцу, арыстакрата, які можа знішчыць нават саму смерць. Ён быў важны гэтай ідэяй, якая нас акрыляе, якая дае нам надзею. А калі там дзесьці трапляўся там рускае слово, што рабіць? Нічога страшнага. Вось. Таму Антон Бялевіч, улічыўшы і тое другое, конечно ж, таксама выступіў за Караткевіча. Кніжка гэта выйшла. Я просто нагадаю, якія там класічныя вершы былі там змешчаныя. Знаёмы нам «Заяц варыць піва», «Туман плыве з нізіны сівы, над Невы голы і пустой», «Глядзіце, заяц варыць піва», жартуюць людзі між сабой. Звярыная тэма. «Заяц варыць піва» і чхаць ён хацеў на пастановы Мікіты Сергеевича Хрушчова. Чхаць ён хацеў на сацыялістычны рэалізм. Чхаць ён хацеў на эту партыю, на Савецкі Саюз. Піва п'ем, радуемся і будзем весяліцца. Беларусы вечна панурыя такія. Як казаў адзін стендапер, выступаў ён у Беластоку, расказвае нешта смешнае, слухаюць яго суайчыннікі. І стендапер думае, ўсё, поўны гамон. А пасля канцэрта кожны падыходзіць і ціха кажа: было вельмі смешна, дзякуй вялікі, выступайце яшчэ. Ёсць такое ў нас. Ведаю па сабе, калі паказваю спектакль «Шчаслівы муж», камедыю, зала бывае не смеецца, думаеш, поўны гамон. А пасля кажу, ой, так добра, так смешна, так цудоўна. Ёсць такая нацыянальная асаблівасць. І супраць падобнага выступаў і Караткевіч. Радуйцеся, гэты заяц, будьце, гэты заяц, варыце піва і стварайце сабе свята. Там жа быў змешчаны верш, як размаўляюць звяры і птушкі. Я вам мінулы раз чытаў, так? Дзе героі ходзяць каля хат розных садоў і радуюцца таму, што мушкі лётаюць, певень скача вельмі горды, жабы квакаюць, там поўная радасць. Людзей, праўда, няма, асабліва людзей
якія любяць камунізм і іншыя сацыялістычныя радасці, і дзякуй Богу, ёсць такая файная гармонія, і яна цікавейшая, чым все астатняе. Ёсць там і сур'ёзныя творы, якія актуальныя на ўсе часы. Вот пару урывачкаў з верша Паўлюк Багрым. Паўлюк Багрым, знакаміты каваль, які ўмеў рабіць файныя жарандолі, які жыў у сярэдзіне 19 стагоддзя. До нас дайшоў толькі адзін яго беларускі верш «Заіграй, заіграй, хлопча малы». І вось ці не першы сярод беларускіх паэтаў пасляваеннага часу Владзімір Караткевіч прысвячае яму верш, нават робіць зноску, бо чытачы канца 50-х могуць не знаць, хто такі Багрым, і ў зносцы тлумачыць, што гэта за чалавек. І вось урывачкі. На гасцінцах бярозы зусім пачарнелі ад ветру. Дзічы глуш безнадзейная, бураломныя хвояў кражы. На лясным раздарожжы капліца праткнулася ў нетрах, і Христос 7 стагоддзяў вісіць на пахілым крыжы. А ў краіне так цяжка, асіны ад ганьбы палаюць, і над ёй фанабэрэцца п'яны разбэшчаны гум. Ну, а калі лёгка было ў нашай краіне, а калі асіны ад ганьбы не палалі? У кароткі перыяд з 91 па 94 год? І, магчыма, там з 21 года па 28, калі была беларусізацыя. Вось. І далей он там піша, што ў нас адбываюцца. Абжыраюць удоў, п'юць з гарэлкай сярочыя слёзы, тлустым задам расселіся на паднявольнай зямлі. Хто? Акупанты. Хто канкрэтна тут? Маскоўскія ўлады сярэдзіны 19 стагоддзя. А трэба глядзець шырэй. Любы акупант, які над намі ёсць. А хто нас часцей за ўсё акупаваў? І эта тэма працягваецца, самі ведаеце хто. А мы чакалі свабоды і касілі нас кулямі роты, у ланцугі нас кавалі, каб пад палкай нам быў карачун. Узялі мае вершы, узялі маіх дзетак гародных, вершы, бедныя вершы пад чырванню сургучу. Край сагнуўся ў спіне, край баіцца размовы пра волю, край згубіў сваю мову і матчынай песні напеў. Нельга верыць у Бога, калі ён такое дазволіў. Цяжка верыць у люд свой, калі ён такое сцярпеў. Вельмі сугучная, скажу так, 58-му году. Паралельна выходзяць артыкулы, што ў нас па-беларуску вельмі кепска з адукацыяй, і ўсё-такі 10 школ па-беларуску, астатнія там 90 школ па-расейску. І паралельна Караткевіч складае верш, што край згубіў сваю мову. Нічога не мяняецца, ці гэта 1828 год, ці гэта 1958 год, ці гэта 2000, любы, назовіце год, і вы не памыліцеся. І завяршае Караткевіч, конечно, пафасна, але ў гэтым пафасе ягоная праўда, таму гэты пафос не падманлівы, а шчыра праўдзівы, уласцівы нашаму герою. Беларусь, прачынайся, я цябе абуджаю, ты павінна прачнуцца, не праспі сваё шчасце ўначы. Я гукаю цябе, дарагая святая, адкажы ж, моя родная, не маўчы. І вся фактычная дзейнасць, мэты і задачы Караткевіча з канца 50-х гадоў да канца яго дзён, да 84-го года, гэта было тое, што трэба абуджаць Беларусь, і каб Беларусь гэты прачынаўся. Это вечная праблема нашых адраджэнцаў, будзіць гэтага беларуса. Трэба зрабіць помнік, такі будзільнік вялікі, так, скульптуру такую. Спяць беларусы, а зверху на будильніку наши адраджэнцы, які неяк стараюцца завесці гэты ўсё ж такі будильнік, каб ён пачаў іграць якую нашу цудоўную полечку, і каб гэты народ, які спіць, прачнуўся і пачаў скакаць, танцаваць і адчуваць, хто ён ёсць на самай справе. Вось. Таму гэта ўсё, дзякаваць Богу, прайшло. Былі там і вершы, якія, я вам раскажу, таксама раздражнялі асобных рэцэнзентаў. Напрыклад, «Лісце». Восень прайшла пералескамі, паняголеным ржы шчыніў, чырвонымі арабескамі лісце лес ураніў. Ну, адзін русізм ёсць, так? Глянь на зямлю залатую, пяшчотную, сумную, чыстую, нехта па ёй вандруе, у паветра узнімаючы лісце, струменьчыкам тонкім лісце. Медь на азёрах сплывае, сум у небе імглісты, як песня з галін злятае. Лісце, лісце, залацістае лісце, 100 лісцяў, 10 лістаў, ліст.
Гэты верш вельмі разлуе сапраўды аднаго рэцэнзента, аднаго паэта, як і верш пра тое, як я размаўляў са звярамі і птушкамі. І пра гэта мы зараз пагаворым. Таксама там ёсць шыкоўная балада пра паўстанца ваўкалаку, унікальны герой, які можа ператварацца ў ваўка, і будучы такім звыш монстрам, ён змагаецца не супраць простых людзей, а змагаецца супраць нашых, зноў жа, акупантаў, прыгнятальнікаў. Але ў гэтай баладзе ён памірае і вельмі хоча, каб смерць яго не была, што называецца, дарэмнай, каб людзі зноў жа паўсталі, каб людзі ўсё-такі працягнулі ягоную справу. Так што Машэка там, пра якога мы таксама гаварылі, так? У тую ноч про тое, што кветка ў нетрах лясных распускалася, залатая, агністая, сіняя, на купалле, на росным купалле у бураломнай лясной лагчыне. Кветка купальская павінна распусціцца, павінна даць нам некую надзею. А ўся краіна над працай гарбела, ела бульбу, не бачыла сала. Все маліліся, усе цярпелі, і ўсе, як нямыя, маўчалі. Вось, зноў сітуацыя такога поўнага беспрасвецця, якое знаёмае нам, так, калі здаецца, што нічога добрага не будзе, будзе толькі горш, як у двух косцях лепшыя часы, калі над намі кіравала расійская імперыя, калі над намі кіраваў Сталін, калі над намі кіравалі іншыя тыраны, так? Вот. І Караткевіч пра гэта на ўсіх узроўнях у гэтай кнізе гаворыць. Але і ў канцы гэтага верша таксама ёсць некая надзея, што ў гэтую ноч нарадзіўся Янка Купала. Нарадзіўся паэт, які дасць надзею, які першым на пачатку 20-го стагоддзя скажа, што хто там ідзе, не проста там нейкія людзі, не проста тутэйшыя, а ідуць беларусы. І ідуць не прасіцца, не плакацца, што яны бедныя і няшчасныя, а ідуць людзьмі звацца. Ідуць у Европу казаць, што мы асобны народ, мы хочам людзьмі звацца, это значыцца, мы хочам быць, думка ідзе далей, мець і сваю краіну і сваё ўсё, быць самастойнымі. Янка Купала адзін з першых гэта сфармуляваў. І вось ён народзіцца, каб даць нам гэтую надзею, даць нам гэты імпульс. Владзімір Караткевіч, у яго гэты перыяд вельмі імклівы. У жніўні 58-го выходзіць гэтая кніжачка, пра якую мы гаварылі. У жніўні ён таксама чакае не толькі выхаду гэтай кнігі, а і тое, залічыць яго ці не залічыць на літаратурныя курсы ў інстытут імя Горкага. Яго залічваюць. І з 1 верасня 58-го года разам з паэткай Еўдакіяй Лось, якая паралельна з ім у жніўні выпусціла сваю кніжачку, дзе на 1000 было больш асобнікаў, чым у Караткевіча, 3000 і 4000. І яны будуць вучыцца там. Ён будзе вучыцца ў Маскве. І ад Масквы ён браў лепшае. Там былі цудоўныя выкладчыкі, туды з усяго Саюзу прыязджалі вельмі цікавыя студэнты з Прыбалтыкі, з Украіны, нават з Польшчы, з Манголіі. Ён з імі гаварыў, ён пашыраў свой кругагляд. Ён пісаў, што літаратурныя курсы шмат далі мне сваёй атмасферы, глыбінёй спрэчак, сяброўствам, шырынёй далягляду. Вельмі важна кудысьці паехаць у нейкі вялікі горад, каб займець гэтую шырыню далягляду. Янка Купала імкнуўся з Вільні уцячы, як мы памятаем, у пачатку 10-х гадоў у Петербург. І вельмі прасіў Браніслава Епімах-Шыпілу, петербургскага беларуса і прафесара, калі ласка, дайце мне магчымасць туды паехаць. І той яму даў грошы, аплаціў дарогу. Янка Купала нават жыў некалькі гадоў яго петербургскай кватэры, і Купалу гэта дапамагло. Ашырыла кругагляд, яго паэмы сталі цікавейшымі. Ён нават стварыў першую ў нашай гісторыі паэму з нелінейным сюжэтам «Сон на кургане», так? Вось. Для Караткевіча гэта спярша быў Кіеў, цяпер была Масква. Таму што, на вялікі жаль, гэта Савецкі Саюз. І ў цябе не было выбару паехаць там у Варшаву, Мадрыд, у Парыж, там, у Великабрытанію. Гэта як у часы 19 стагоддзя выбірай Масква ці Петербург, калі ты хочаш некага пашырэння кругагляду. Караткевіч выбраў Маскву. Сапраўды там былі цудоўныя прафесары, там былі цікавыя сябры. Ён там пачынае пісаць свой раман «Леаніда не вернуцца да зямлі», дзе ён апісвае свой маскоўскі вопыт. Ён перапісваецца з Янкам Брылём, выбачце, на фотаздымку, і шмат разважае пра тое, менавіта, што ён хоча перайсці да прозы.
што ён менавіта ў Маскве яшчэ больш задумваецца пра Беларусь гістарычную, яшчэ больш перачытвае свае нататкі, калі ён сядзеў у архівах і выпісываў ўсё, што было вядома пра беларускую шляхту 15, 16, 17, 18 стагоддзяў. Вось. І ў гэты час, пакуль ён у Маскве, пакуль ён думае, як прыступіцца да гэтай прозы, абуджаецца паэт Мікола Хведаровіч. І гэты паэт Мікола Хведаровіч у нумары у лімаўскім адной зацімцы піша артыкул «Больш патрабавальнасці да сябе». Крытыкі пачынаюць з 58-го года падымацца на дыбкі і пачынаюць кусаць Караткевіча. Як это так? Ты такі адметны, ты не такі, як мы. Гэта што такое? І Мікола Хведаровіч, гэты таленавіты сатырык, сам, дарэчы, вязень сталінскага гулагу, які толькі ў 56-м годзе выйшаў на волю, ён за штосьці не ўзлюбіў Караткевіча і ўспешча яго рэцэнзія. Нядаўна выйшла першая кніга маладога паэта Владзіміра Караткевіча «Матчына душа». Раней многія з гэтых вершаў друкаваліся ў часопісах, сярод іх вылучаюцца вершы бацькаўшчыны, Ялінка і іншыя, напісаныя з пачуццём любові да свайго роднага краю. Божа мой, колькі, дарэчы, гэтых штампаваных выразаў «любоў да роднага краю». Трэба пісаць вершы, дзе ты любіш родны край. І паралельна твой край засыпаюць твои балоты, руйнуюць твои касцёлы, а ты нічога супраць гэтага не робіш. Караткевіч, дарэчы, быў ці не адзіны наш паэт, пісьменнік, хто мэтанакіраваны ў канцы 60-х адкрытым тэкстам казаў, што злачынства, меліярацыя, знішчэнне нашых касцёлаў, знішчэнне нашых могілак, архітэктуры. Вот ён любіў родны край, а ці выступаў супраць падобнай жахлівай палітыкі Хведаровіч? Вялікае пытанне. Вось. І вось ён спяша па законах стандартных рэцэнзій, спяша нешта азначае стадоўчае, што гэтыя вершы гавораць аб тым, што Караткевіч разбіраецца ў мастацкім гучанні паэтычнага радка, знаходзіць свежыя мілагучныя сказы, умела выкарыстоўвае народную творчасць, але ўсё ж нельга не спыніцца на адмоўных з'явах у творчасці маладога паэта, якія, на мой погляд, часам перарастаюць у непатрэбнае манернічанне, захапленне фармалістычнымі выкрутасамі, выкарыстанне архаічных синонімаў. Ну, конечно ж, Хведаровіч не можа аблаяць кніжку мною любимага Броўкі, ці Глебкі, ці яшчэ кого-нибудь, ці Максима Танка. Не, але кусіць маладога, гэта ж святое просто, гэта ж як жа без гэтага. І Хведаровіч гэта робіць з вялікім натхненнем. Так, і вось мы гаворым, я вам цытаваў верш, зараз. Летась, напрыклад, у Полымі была змешчана вялікая падборка вершаў Караткевіча, аб якой пісалі ўжо ў нашым друку. Побач з добрымі вершамі ў гэтай падборцы былі слабыя і недапрацаваныя. Вось, слабыя і недапрацаваныя. Ну, ён кажа, што там паэт падбірае не тыя тэмы, не так выказваецца. Вершы, як размаўляюць звяры і птушкі, які я вам цытаваў, так? Пра тых жабаў, якія там квакаюць, пра пеўня. Это малазначны па зместу, а можа і не варта было б гаварыць аб ім, калі б гэта была выпадковасць у творчасці паэта. Паэт гэтым вершы паведамляе, як ён закаханы ў кожную мушку, размаўляе са звярамі і птушкамі на дзесятках і тысячах розных моў. Далей Хведаровіч цытуе гэты верш, вось, і кажа, што чытаеш і дзіву даешся. Няўжо ў наш час гэта такая важная, вострая тэма, як размова жаб, буркатанне голубоў і пеўня. На жаль, аўтар не ўлічыў крытычных заўваг, якія былі зроблены свой час старэйшымі таварышамі, і ўключыў гэтыя вершы ў свой першы зборнік, не дапрацаваўшы іх. Гэтае недалёкае недарэчнае манернічанне адчуваецца ў вершы «Лісце». Добра пачаты верш заканчваецца нейкім непатрэбным статыстычным пералічэннем лісця, якое можна прадоўжваць бясконца. Лісце, лісце, залацістае лісце, 100 лісцев, 10 лістаў ліст. Вось. Дзеля чаго гэта робіць Хведаровіч? Само сабой, он робіць гэта не дзеля таго, каб зрабіць нервы Караткевічу. Это просто, он кажа, Хведаровіч, мне ж па-сяброўску хочется дапамагчы маладому паэту, дапамагчы знайсці правільны кірунак у паэзіі, адмовіцца ад вычарнасці, вучыцца больш у класікаў нашай паэзіі. У асобе Караткевіча мы бачым здольнага многаабяцаючага паэта. Конечно, добрае ў двух косцях беларускае слова многаабяцаючы паэт. Мікола Хведаровіч на гэтым не спыніўся.
І ўжо 13 чэрвеня 1959 года у літаратуры і мастацтве ён ужо пачынае пад псеўданімам Себасцян Старобінскі здзекавацца з верша «Як размаўляюць звяры і птушкі». Сяброўская дапамога працягваецца на ўзроўні пародыі. Зараз, секунда. Опа. Закаханы ў казюр, это уже варыяцыя Федаровича. Закаханы ў казюрку і ў кожную мушку, каля хат я хожу из замглёных садоў, і са мной размаўляюць звяругі і птушкі на десятках і тысячах розных моў. І ў паэтаў бязмозглых шпурляюць бананы, эстэтычней, ніж я, як пратухлы пах. І растуць у оршы маёй мангустаны, і аліясы ў забытых богам садах. І фінал. Я, напэўна, таксама здаюся ім зверам, і мяне гэта крапна чытач ахрысціў. Во ідзе двуногая птушка без пер'яў. Мабыць, гэта паэт, што вершы змясціў. І Федарович не спыняецца. Бачыце, як ён хітра усміхаецца. Па этой усмешцы бачна, яшчэ не ўсё. І ў маладосці, ў 60-м годзе, ён ізноў жа Себасцян Старобінскі, верш пра лісце. І завяршае ён яго, памятаеце, мне спадабалася, што там статыстычны пералік. Ён это ўсё, конечно, яшчэ больш так ператварае ў фарс. Гэта восень дарогі ўсцілае. Лісце, 100 лістоў, 50 лістоў, 25 лістоў, 5 лістоў, лісты, лістоў, ліст, лісту, і ляцяць лісты за вярсту. А мастак Анатоль Волкаў малюе, дарэчы, вельмі неблага Караткевіча, які ляціць на гэтым кляновым лісціку, мабыць, ляціць падалі ад такіх сяброў, якія яго і так, і сяк стараюцца яму дапамагчы і рэцэнзіяй, і пародыяй, і яшчэ адной такой вось вершаванай гумарэсачкай. Дарэчы, Анатоль Волкаў гэта будзе першы ілюстратар дзікага палявання караля Стаха. Анатоль Волкаў супрацоўнічаў з часопісам «Маладосць», і калі з верасня 64-го гэтае апавяданне пачало там з нумара ў нумар выходзіць, то менавіта ён і рабіў першыя выявы і Вароны, Дубатоўка, і галоўнага героя Беларэцкага. Так што вот не здарма. Крытыкі узбудзіліся. Мой любімы Рыгор Саламонович Бярозкі чарговы раз укусіў Караткевіча, і бачна, што ўсё, што робіць Караткевіч, гэта міма паэзіі. Вось. А ў Караткевіча, акрамя такіх непрыемных штук, яшчэ адна трагедыя. Памірае бацька. 21 версня 59-го года Семён Тимофеевич памірае. Праўленне Саюза пісьменнікаў БССР выказвае глыбокае спачуванне паэту Владзіміру Караткевічу з прычыны напаткаўшага гора смерці бацькі. І наш герой пра гэтага прыгожага, цудоўнага чалавека згадаў эту смерць, згадаў у сваім шыкоўным рамане «Леаніды не вернуцца да зямлі». Там Караткевіч себя вывел под именем студента Гринкевича. «Бацька памірае, прыязджай, маці», прачытаў ён. Далей быў правал. Ён не траціў прытомнасці. Ён, як казалі потым, вельмі разумна і холадна адказваў на пытанні сяброў, але помніў он ужо толькі канец збораў, зачынены чамаданчык і паліто, і рукаў, якога аніяк не жадала трапляць рука. «Ціха, супакоівалі яго сябры. Я спакойны», адказваў ён. Ноч была пеклам. Цягнік грукочучы імчаў, глытаючы кіламетры. Ляжаў на верхняй паліцы тварам угору і думаў толькі аб адным, толькі паспець, толькі б ён выжыў, а колы запаволена грукаталі. «Паспееш ці не? Паспееш ці не? Паспееш ці не?» А потым раптам пераходзілі ў паскораны ляск. «Спяшайся!» Кроплі на ўскос паўзлі па шкле. Гринкевич, это значыцца Караткевич, ляжаў і думаў аб тым, што за чалавек яго бацька. Успаміны плылі перад вачыма. Зрэдку лёгкія, ружовыя ад часу, часцей такія, які нават час не мог дапамагчы. «Спяшайся, спявалі колы. І затым, калі ён ужо прыехаў, ён кінуў свой груз на ганак нейкага дома і рвануўся наперад, выскачыў на галоўную вуліцу, і тут насустрач яму трапілася пляменніца. Ішла, сціснуўшы ў кулаку нейкія паперкі. «Што?» – аднымі вустамі спытаў ён. «Жывы? Ты што, не ведаеш? Памёр яшчэ раніцай». Вот так ён як бы не паспеў. Таму, конечно, это, дарэчы, гадзіннік ягонага бацькі, які зберагаўся у Караткевіча, это не просто так, такая картинка. Вось. Таму у конец 50-х
які пачынаўся так ажурна, так шчасліва, у яго і кніжка выходзіць, яго і броўка падтрымлівае, так? Ён і ў Маскве вучыцца у літінстытуце. Паступова это ўсё набывае такія рысы мінорныя. Ён хоча застацца яшчэ ў Маскве. І ў 58 годзе ён паступіўшы на вышэйшыя літаратурныя курсы, па заканчэнню іх у 60-м адразу ж паступае на толькі што заснаваныя вышэйшыя сцэнарныя курсы. Ну і ў далейшым ён, дарэчы, кінуўшы сваю працу ў аршанскай школе, не мог ён дараваць оршы таго, як мясцовыя журналісты на яго нападалі, яны як бы далі прыклад іншым нашим рэцэнзентам, так, кусаць яго. Всё пачынаецца з радзімы, усё непрыемнае. Ён захацеў у Маскве застацца, ён захацеў вывучыцца на сцэнарыста. І ў далейшым, калі ён перайдзе на творчую работу, менавіта сцэнарная справа яго будзе карміць. Ён напіша вельмі шмат сцэнарыяў для дакументальных фільмаў, для кароткаметражак, для тэлевізійных фільмаў. Это будуць ігравыя гісторыі, гэта будуць нейкія этнаграфічныя рэчы, пра каляды, вельмі шмат фільмаў, рэпартажаў, дзе кінематаграфісты здымаюць розныя нашы помнікі, і ён ездзіць з імі і піша пра гэта сцэнар. Вось. І за кошт гэтага плаціліся добрыя ганарары, ён мог спокойно не ходить на некую службу с 9 до 6 вечера, а заниматься творчестью и иметь магчымасць вандраваць по всей Беларуси. Так что ему в этой плане пашанцавала. Ну, а Москва ему дала яшчэ одно такое нервовое узрушэнне. Вось гэтая дама, выкладчыца гісторыі мастацтваў, ён хадзіў да яе на лекцыі, Ніна Молева, была фатальная у лёсе пісьменніка жанчына. У лісце да Янкі Брыля Караткевіч прызнаваўся, што яму ніколі не шанцавала з вялікім каханнем. Усе, хто быў, усе, хто ляжаў поруч, былі не тое, хоць я ўдзячны кожны з ёй. А вось да Молевай ён ставіўся па-іншаму. Яны пазнаёміліся на літаратурных курсах, яна выкладала, як я сказаў, гісторыю мастацтваў. Вось яму 29, ён з 30-го года, яна з 26-го года, дарэчы, не так даўно памерла, год назад. Яна замужам за калекцыянерам і мастаком Бялюціным. І ён цалкам прападае вось у яе гэтых вот эратычных чарах, можна сказаць, у яе этой эратычнай магіі. Ён нейкі час нават становіцца залежным ад яе. Ну, а па словах сяброў, каханне было ўвогуле не такім і ідылічным. Значыцца, яна была замужам, ён яе Караткевіч моцна кахаў. Тут на фотцы мы бачым яе і мужа, ейнага. Вось. Абранніца пісьменніка не хацела парваць з мужам, вядомым мастаком і калекцыянерам Эліем Бялюціным. І вось такі быў любоўны, можна сказаць, трохкутнік. Таксама ёсць меркаванне, што Молева умела маніпулявала Караткевічам, выпрошваючы грошы на набыццё карцін, гэта ўжо ў далейшым. І ўвогуле, круціла ім як магла. У выніку, нават это яна ўжо ў сталым веку, у выніку ён кінуў яе і нават хацеў засіліцца. Але пераадолеў гэтае слабое жаданне, і напісаў раман «Леаніда не вернуцца да зямлі». У аснове гэта вот ягонае гэта пакутлівае каханне да Молевай. Яна ж вельмі, конечно, вельмі дзіўна да яго ставілася. І, напрыклад, у інтэрв'ю у «Комсомольской правде» в Белоруссии, интервью 2018 года, она заявила, что гэты роман «Леаніда не вернуцца да зямлі», які выйшаў у 82 годзе под назвой «Нельга забыть», наогул не читала. Вот ее цитата. «Мне очень стыдно об этом говорить, но я его не читала, потому что не знаю белорусского». Вось. И так само про его ж ейные словы. Он, как и многие его сокурсники, ко мне пришел еще не сформировавшимся человеком. Появляется, так? В 29 годов Караткевич не сформировавшийся человек. Я видела, что многое из того, что я говорила, буквально переворачивало что-то в его душе. Он становился другим. Вот пример. Я привезла учеников к церкви Покрова на Нерли. Вокруг была ужасная грязь. Нужно было идти долго пешком. Короткевич и другие сказали: не пойдем, ноги испачкаем. А я говорю: нет, пойдете как миленькие. И они пошли. Я читала им тексты, стоя возле храма XII века. Владимир слушал, не моргая. Потом написал свое «Диво на Нерли». І сапраўды, у гэты час ён піша, складае таксама вельмі шмат вершаў, якія будуць асновай яго другой кнігі. Вось. І шмат з гэтых твораў будуць прысвечаны гэтай жанчыне Молевай. Не буду пра яе казаць адмоўная, хаця яна шмат яму папсавала нерваў. Са станоўчага яна ўсё-такі была неблагім мастацтвазнаўцам,
і яна адкрыла для яго мастацтва Брэйгеля і Босха. І два лепшых вершы з наступнай яго кнігі будуць прысвечаны Брэйгелю і Босху. Ну, а ўвогуле ставіць ён дае па-рознаму. І калі на пачатку абагаўляў, то затым ён такое нават сказаў: «Мне абыякавы яе лёс, і ненавісная яна сама, хлуслівая, подлая, якая звыкнулася да пакланення, карыслівая, подла разважлівая, прыніжаючая ўсё лепшае на свеце, якая здраджвае сябрам і бярэ ўсе, што ім хочацца, і кідае гэта, калі зменіцца патрэба». Вось як ён пра гэта казаў. Ну, а пачатак 60-го года, і калі мы чытаем «Полымя», такая раздзел для тых, хто любіць вершы, мы бачым, што не менш багаты разнастайны выдавецкі план у галіне паэзіі. Вершы і паэмы Максіма Лужаніна будуць сабраныя ў вялікім па аб'ёму двухтомніку. Выйдзе выбраная Язэпа Пушчы. Новыя кнігі паэзіі здалі выдавецтву Мікола Аўрамчык, Міхась Калачынскі, Уладзімір Караткевіч. Так што Караткевіч на пачатку 60-х здаў свой рукапіс і чакае, калі выйдзе ён. «Вечерние ветради», вершы і паэмы. У зборнік, калі верыць рэкламнаму улётцы з газеты «Літаратура і мастацтва», увайшлі творы, для якіх характэрны любоў і павага да працоўнага чалавека, вера ў перамогу міралюбівых, гуманістычных ідэй. Тыраж ужо на 1000 больш. Першая кніжачка 3000 асобнікаў, а гэтая 4000 асобнікаў. Тая кніжачка 70 сторонак, гэтая 116. Але яна, па-моему, і даражэй. Першая кніжачка 2 рублі 25 копеек, гэтая 2 рублі 30 копеек. Паглядзім, што сабой уяўляў гэты верш. Верш, кніжка, прабачце. Кніга выходзіць у канцы 60-го года, у снежні, «Вечерние ветради». Вокладкай Караткевіч быў незадаволены, занадта она такая была соцреалістычная. І ўвогуле першая кніжка, якая яму спадабалася ў плане мастацкага афармлення, гэта будзе яго трэцяя кніга, гэта будзе кніга прозы «Блакіт і золата дня», якую аформіла Алена Лось і Георгій Якубені, цудоўныя нашыя графікі. Тут ёсць два вершы, які мне вельмі падабаюцца. Першы называецца «Прарок Геронім Босх», прысвячэнне Молевай. Я не памылюся, я думаю, калі скажу, што першы беларускі паэт, які прысвяціў верш Босху, мы тут бачым ягоны аўтапартрэт, гэта быў Уладзімір Караткевіч. «Увага, увага, увага! Рыхтуецца атамны выбух! Хавайце дзяцей, хавайце вучоных і кнігі, хавайце ў зямлю партытуры Бетховена і Гуно, хавайце карціны Босха, ён ведаў пра гэта даўно. Дзіўны мастак! У цембры сярэднявечча сядзеў ён перад мальбертам, якія асвятлялі свечы. Цень у кутах пакоя, цені па фарбах бягуць, цень над роднай краінай, змрочныя цені ў мазгу. Іспанцы край захапілі, палілі людзей без жалю, жыць не давалі нікому, існаваць рабам дазвалялі. Пра што верш? Няўжо толькі пра часы, калі Іспанія падпарадкоўвала сабе Фландрыю і Галляндыю і трымала іх за сваіх такіх вот, акупавала гэтыя землі. Няўжо это толькі пра гэта? Наўрад ці. Караткевіч актыўна карыстаецца метадам гістарычнага пераапранання. І зноў тэма роднага краю, які захапілі чужынцы, і асобныя людзі, асобныя творцы гэтаму супрацьстаяць. У вершы ў тую ноч народзіцца Янка Купала, які будзе асвятляць нам шлях. Тут Геронім Босх. Геронім Босх. Жыць не давалі нікому, існаваць рабам дазвалялі. Плакалі дзеці малыя, уміраючы на нажы. І нельга было смяяцца мастаку, што з праўдай дружыў. Дружыў, конечно, русізм. Таму ў грудзях такога не сэрца, а галавешка. Таму у Героніма Босха памерла на вуснах усмешка. І гэтак далей. Такі цудоўны публіцыстычны твор пра эту апакаліптычную несвабоду. Пра то, якое пекла прыносяць чужынцы, тым ліку і нам. Штосьці піша, дарагія сябры, сачыце за анонсамі. Штосьці там такое. Да. Трызненне мужыцкага Брэйгеля. Жыў крышку пазней за Босха, таксама Фландрыя. І тут уже іншая тэма. Там пекла, што чужынцы нас захапілі, і толькі рабы могуць існаваць, а героі гінуць, так? А ў Брэйгелі гэта пра іншае. Крышачку пра іншае. Босх – гэта як бы сталінскія часы, рэпрэсіі, а Брэйгель – гэта як быццам бы часы хрушчоўскія.
У кірмашовым радзе горада Прыморы прыжыўся ціхі і спакойны поўдзень. На вулках не відаць ані сабакі. Краіна ўся, нагандляваўшы грошай, да хрыпу накрычаўшыся на біржы, набегаўшыся па ўсіх прычалах, абед ператраўляе, як пітон. Абліты сонечным салёным сяевам ідзе кірмашным радам чалавек і кіем грукае па белых плітах. У чалавека вочы мудраца і з'едлівая сумная усмешка. І каб схаваць яе ад крамароў, ён нізка капялюх на твар насунуў. Ён ходзіць цэлы дзень, ідзе ў трушчобы, у багатыя кварталы, у крамы, у гавань. Адценні фарбаў, твары і усмешкі, всё застаецца ў памяці яго. І затым нам паказвае, што адбываецца. Адбываецца тое, што о крамы, вы душа радзімы, вісяць на прэнгах заржавелых тушы, барвянец мяса смачна адцяняюць янтарны тлушч і цукарная косць, індычкі ў папяровых панталонах, цяляты ўзрошчаныя без вады на цёплым малацэ. У нас шмат ежы, мы ямо, мы п'ем, мы думаем толькі пра цялеснае, мы не думаем пра сваю радзіму. Нам вельмі добра, нас купілі. Вось. І ўсё ў нас як мае быць. Мы ператвараемся ў зарослых тлушчам свіней, калі мы працуем па правілах сістэмы і не дбаем пра свой пракляты край. І гэта менавіта хрушчоўскія часы. Гэта часы, калі ўзнікла наша... як это называется, боже мой, філалагічнае пакаленне. Это ўзніклі часы, калі ўжо няма страху, што тебя арыштуюць, але калі ты будзеш пісаць вершы пра Леніна, пра БАМ, пра розныя іншыя штукі, якія хваліць Мікіта Сергеевич Хрушчоў, то ты атрымаеш і двухтомнік, ты атрымаеш і добрую кватэру, і добрую пасаду, і грошы. Калі ты будзеш працаваць па правілах, все ў цябе будзе добра, і ты будзеш паціху заплываць такім сваім добрым тлушчам. Толькі пішы тое, што трэба партыі. Будзь правільным, будзь лаяльным, і тады ўсё ў цябе будзе як мае быць. Гэта 50-е, 60-е гады. Многія калегі Караткевіча і таленавітыя, і нават геніяльныя, і не зусім таленавітыя, і чыста кан'юнктурныя, многія стараліся жыць паводле правілаў. Тыя пісьменнікі, якія плявалі на гэтыя правілы, іх можна на пальцах рук пералічыць. Караткевіч, Стральцоў, Наўроцкі, там і яшчэ колькі чалавек. Астатнія стараліся адпавядаць, таму што хочацца добра жыць, хочацца добра есці, хочацца нават ездзіць за мяжу. Ну хочацца ж гэта, жыццё адно, Савецкі Саюз вечны. І таму гэты мужыцкі Брэйгель, это зноў жа не пра тое, а пра нашае. І ён пра гэта піша. Краіна гультаёў, пад тлустым дрэвам, якое замест яблык поўных сокам узрасціла на галінах каўбасу, што капае з канцоў празрыстым тлушчам, узрасціла з трыбухою піражкі, спяць людзі мёртвым сном і ў вус не дуюць, русізм, на жаль. Спіць воін, галаву на меч паклаўшы, чыноўнік спіць, адкрыўшы рот слінявы, спіць селянін, забыўшы надцапільна, аднекуль з-пад хмызоў да гультаёў ідзе яешня на танюткіх ножках, ад чорнай і распаленай патэльні, добранамерны курыцца парог, і застаецца толькі ротам чамкаць. А што ж яшчэ рабіць? Яешню есці закон нікому не забараняе, як грошы ёсць. Мужыцкі Брэйгель трызніць. Хто вы такія? Як назваць вас людзі? Куды краіна з вамі забрыдзе? Сляпыя, мёртвыя. Яны ідуць, паклаўшы рукі на плячо пярэдніх, і іх вядзе сляпы, проста ў яму ён падае. Вот гэтая тэма нашай дэградацыі, яна далей атрымае сваё наступнае увасабленне у дзікім паляванні караля Стаха. Сёння, боюся, мы да дзікае палявання можам не паспець дайсці. З наступнага разу мы пра дзікае паляванне будзем гаварыць, і будзе акцэнт менавіта на тым. Памятаеце, як ён апісываў вот на фоне гэтай карцінкі, дзе малпы не могуць вырвацца, это такая вобраз такой тоталітарнай сістэмы, шэдэўр Брэйгеля. Ён там, памятаеце, апісываў шляхту? Здэградаваную ўжо, страшную, якая сама сябе знішчае, якая нагадвае нейкіх ажыўшых зомбі. Што, хіба не так? Хіба так не было ў канцы 50-х? Хіба не ёсць цяпер так зараз? Караткевіч адзін з першых пра гэта гаворыць на ўсіх узроўнях і метафорычна, гаворачы быццам бы пра далёкую Галандыю.
і просто ў лоб. Вось так ён пачатак 60-х гадоў для сябе адкрывае. Ну, а крытыка, конечно, кажа ему на ўсё гэта. Бліжэй да жыцця, бліжэй да сучаснасці. І забыты ўсімі нейкі і Скапараў піша: зборнік «Вячэрнія ветразі» сведчыць, што яго аўтар таленавіты паэт ліры эпічнага складу. Але хацелася б, каб ён быў менш абстрактным і смялей уздымаў тэмы сучаснасці. Не хапае Скапараву сучаснасці, бо найбольш удалыя з яго вершаў, балады, паэм якраз тыя, якія ці проста напісаныя на сучасную тэму, ці сваёй думкай звернутыя ў сучаснасць. Мова паэта павінна быць простай і зразумелай. Ну навошта пра Брэйгі, навошта пра Босха? Тое ж самае на фотаздымку вы бачыце таксама не меней забыты крытык Іван Кудраўцаў. Другое спатканне з чытачом. Пасля выхаду ў свет кнігі «Матчына душа» крытыка адзначыла яе недахопы. Наколькі Караткевіч улічыў зробленыя ему заўвагі, а не наколькі, кажа наш Кудраўцаў. Ён гаворыць, што шчыра скажам, што адразу ж мы прачыталі кнігу і ў ёй не адчулі аўтара «Матчынай душы», які радаваў чытача радам яркіх вершаў. Вось не адчулі, бо ў новым зборніку чамусьці пазбягае Караткевіч, і зноў што пазбягае? Гаворкі пра сённяшні дзень нашай краіны, нашых сучаснікаў. Чытаеш «Вячэрнія ветразі» і так уяўляеш сабе аўтара. Ён ідзе па жыццёвай дарозе і не толькі не хоча зірнуць, што робіцца наперадзе, але не заўважае таго, што адбываецца вакол. Ён нібы ўвесь час азіраецца назад. Вось за што яго лаяла крытыка. І гэта пачатак новага перыяду ў жыцці Караткевіча. Новы перыяд, калі крытыка і вядомыя таленавітыя крытыкі. І такія вось гады, як Іван Кудраўцаў, гад, таму што ён фактычна пісаў толькі адмоўнае на самых таленавітых нашых пісьменнікаў. Вось, это быў час, калі яго будуць кусаць, будуць час, калі казаць, што ты не пішаш пра сучаснасць, ты зусім не такі, ты нам не патрэбны, і ты не можаш насіць магутнае імя беларускага савецкага пісьменніка. Яшчэ за 4 гады да гэтага ў лісце да Максіма Танка Караткевіч казаў, што у нас няма літаратуры, якая паказвае, хто мы ёсць такія. Ёсць зямля Уліншпігеля, ёсць зямля Гаяваты, ёсць творы, якія паказваюць велічны германскі народ, французскі народ, так? А што у нас? Нават у узбекаў, піша ён, ёсць Насрэдзін. Вось, а ў нас гэтага няма. Назавіце мне тып, які ў Себакова адбіваў бы рысы лепшага нашага чалавека, яго талент, яго характар, яго барацьбу, які б, так бы мовіць, нават часткова адбіваў бы гісторыю народа. Яго няма, але ён павінен з'явіцца. І вось Владзімір Караткевіч будзе пісаць тыя творы, дзе і адаб'ецца наша гісторыя, дзе з'явіцца наш новы беларус, наш новы герой, які натхніць іншых нашых беларусаў быць такімі ж героямі. З'явіцца яго шэдэўральная аповесць «Дзікае паляванне караля Стаха», з'явіцца яго ж таксама шэдэўральны эпас «Каласы пад сярпом тваім», і пра ўсё гэта мы ў наступны раз з вамі і будзем гаварыць. Мы адразу пачнем з гісторыі стварэння дзікага палявання і затым гісторыя змагання за каласы, ну і пастараемся хуценька пагаварыць і пра 70-е і 80-е гады.